Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмярковаем падзею Беларусі і за яе межамі, і абмярковаць мы гэта будзем традыцыйна у трошачку традыцыйна раз на 2 тыдні, але не зусім у традыцыйны дзень і час, але выдатная наша паліталагіня, экспертка стратэгіі і аналітыкі, міжнародная сакратарка з адзіночання беларускіх студэнтаў Аліна Харысава з намі у эфіры і ў стрыме Еўрарады. Прывітанне, Аліна. Прывітанне Зміцера, прывітанне гледачы. Ну что ж, нешта нейкі такі невясёлыя у вас голасы, інтанацыі, нешта здарылася, ці там што там абмяркоўваецца у еўрапейскіх вашых палітыкумах. Я тут адразу подводжу да тэмы вызвалення з Анджэя Пачобута сярод іншых, каго назвалі шпіёнамі, наколькі яны там шпіёны, гэта іншае пытанне, але вось тое, што выйшаў на волю і манах польскі Гжэгаш Гавал і Анджэй Пачобут, ці абмяркоўваецца гэта па-за межамі вось Польшчы, у Нямецчыне прынамсі, дзе вы знаходзіцеся, ну і ўвогуле якая рэакцыя на эту падзею? Насамрэч абмяркоўваецца. Я нават учора была здзіўленая, мне некаторыя калегі там з Аўстрыі і так далей патэлефанавалі, увогуле да іх толькі там учора, да некаторых людзей, якія там не супер у беларускай тэматыкі, дайшлі некаторыя навіны, і яны спыталі, што там увогуле адбываецца ў вас, таму што мы не супер бачылі, што адбывалася дагэтуль, што дзіўна, таму што гэта не самы такі гучны абмен, я б сказала, але самы гучны для Польшчы, менавіта для еўрапейскай краіны, напэўна, таму што гэта менавіта Пачобута вельмі доўга спрабавалі выцягнуць з беларускай турмы. Гэта абмяркоўваецца, але ўсё ж такі у большасці ў Польшчы гэта відавочна. Аліна, ну гэта зразумела. Давай тады вось тваё меркаванне паліталагічнае на ўвесь гэты працэс. Дакладней, калі паглядзець на гэта шырэй. Ці можна, как бы так сказать, разважаць у такім накірунку, што гэта, ну как бы, як кажуць, троху лёд скрануўся з месца у адносінах паміж лукашэнкаўскім рэжымам, паміж Беларусю і Еўрасаюзам. Ці можа быць вот зараз, што гэты працэс можа быць пацяпленне нейкіх адносінаў паміж Мінскам і Варшавай, а потым падцягнуцца пачнуць і іншыя краіны Еўрасаюзу? Па сутнасці, мы пасля кожнага вызвалення пра гэта запытваемся самі сябе і ніколі не можам адназначна адказаць на гэта, але ўсё ж такі тут трэба памятаць, што за Пачобута беларускі рэжым хацеў значна больш. І тут у гэты працэс уцягнутая была ў першую чаргу Масква, Расія. Таму я не думаю, што... Канешне, Лукашенко ў гэты абмен быў уцягнуты даволі моцна, але ўсё ж такі тут не столькі вялікая роля самого Лукашэнкі. Я думаю, што палякі, магчыма, проста скажуць там дзякуй, што пагадзіўся на гэта, а не як заўсёды мазгі кампасаваў, што штосьці яму больш вялікае патрэбна за Пачобута. Агулам я не бачу, што гэта неяк паўплывае на пацяпленне гэтых адносін. Гэта проста, па сутнасці, Лукашенко ускокнуў у апошні вагон, таму што ўжо ідзе вось гэты працэс вызвалення, Коул прыязджае рэгулярна, ёсць мэта зрабіць вось гэты big deal і вызваліць усіх палітвязняў, а тут можна яшчэ неяк паўплываць на свае ўзаемаадносіны з Расіяй, паказаць сваю лаяльнасць, па сутнасці, даўшы Пачобута на гэтае вызваленне. Таму ніяк гэта на пацяпленне адносін, я думаю, з Еўропай не паўплывае. На пацяпленне адносін з Масквой магчыма. Але куды ўжо цяплей, па-першае, па-другое, вось глядзі, усе твае калегі, палітолагі, эксперты пагаджаюцца з тым, што хацеў Лукашенко ад Польшчы за Пачобута значна больш. Хаця ўжо і так тое патрабаванне, якое заўсёды Мінск агучваў, гэта адкрыццё памежных пераходаў, было здзейснена Варшавай яшчэ напрыканцы мінулага году. Тым не менш, Мінск яшчэ хацеў, як там этот Воскресенскі агучыў, прасці господі, што типа хай прыязджае
прыязджае Сікорскі і забірае яго, маўляў, візіт і такое якавы прызнанне на высокім узроўні. І калі стала зразумела, што хутчэй за ўсё по гэтым шляху Варшава не пойдзе, прынцыпова не пойдзе, нягледзячы на тое, што пачобут і той же самы Гавал монах для Варшавы вельмі важныя, але ёсць все ж таки свае межы. І ў дадзеным выпадку, як вось напісаў Класкоўскі, у Лукашэнкі атрымалася как бы дагадзіць і Москве, і Трампу, то бок Вашынгтону, і Варшаве. Але сыходзячы з тваіх слоў, асабліва прынамсі Варшаве не дагадзіць-то дагадзіў, тым сэнсе, што выйшаў нарэшце, але не дамогся ніякіх плюшак, як казаў той же самы Воскресенскі. Што там у гэтай сітуацыі Вашынгтон таксама незразумела папрысутнічаў, Москве дагадзіў, але не больш за тое, то бок з астатнімі нічога з месца не зрушылася. У яго на адной чашы весоў стаяла сустрэча з Сікорскім, з іншым на участках у межах вось гэтага big deal стаіць сустрэча з Трампам. Я не хочу тут крыўдзіць, канешне, Сікорскага, але відавочна, што для Лукашэнкі больш вагі мае вось гэта сустрэча з Трампам, таму што гэта дасць яму нашмат больш вось гэтай легітымнасці, якой ён вельмі хоча на міжнароднай арэне. Трамп усё ж такі лідар краіны, якая там, як мінімум, там першая па ВВП, першая эканоміка свету зараз, так? І, агулам палітыка Трампа, яна такая, што ён строіць сябе моцнага лідара, таму у яго нашмат больш шансаў паразумення нават з Трампам, чым з Сікорскім. Таму можна было ахвяраваць гэтай сустрэчы з Сікорскім, але каб проста гэта не яго нейкія там лукашэнкаўскія спробы падтрымаць пачобута для сустрэчы з Сікорскім не перашкаджалі вось гэтай сустрэчы з Трампам. Ён проста вырашыў, што гэта для яго больш важна, я думаю, і пазбавіўся ад пачобута ў такім выглядзе. З Польшай ён, канешне, яны не паблізяцца з-за гэтага, але гэта і нешта дрэннае, што Лукашенко зноў зрабіў. То бок ён нарэшце пайшоў на тое, што Польша вельмі доўга прасіла аддаць пачобута. То бок ён добра зрабіў у Польшчы не ў тым сэнсе, што яны пайшлі, што зараз Польша скажа: ось, дзякуй вялікі, зараз будзем наладжваць усе дыпламатычныя стасункі. Ён проста дрэнна Польшчы не зрабіў. Вось. Тады давай вось мы закранули гэтую тэму адносінаў з Трампам, візіта, які ўжо анансаваў Коул наступнага, па яго словах, праз 2-3 тыдні. І калі вось гэтая узгаданая табой разы два ўжо big deal, вялікая сделка, про якую там уже не один раз мы чулі і ад Лукашэнкі найперш, але і ад Коула таго ж самага. Але на сёння што засталося з таго, што можа Вашынгтон прапанаваць у якасці платы за вызваленне тым больш вялікай колькасці палітвязняў? Ужо здаецца усё такое вот, што хацелі, што мог зрабіць Вашынгтон, гэта Белавія, гэта зняццё санкцый з калійкі, з банкаў зроблена. Што яшчэ? Сустрэча з Трампам і ўплыў на сваіх захадных партнёраў, на еўрапейскія краіны. Таму што у Амерыкі зараз ёсць рычагі ўплыву на еўрапейскія краіны. І тут бок ты так уяўляеш сабе, што гэтым разам Коул прывязе з сабой чарговую вось гэтую дозу прэпарата для пахудання і пакладзе яго на квіток на самалёт да куды там, да Майамі? Я не думаю, што гэта так, канешне, будзе адбывацца, але там спачатку нейкія размовы па тэлефону, а пасля і сапраўды сустрэча, невядома дзе, канешне, але не факт, што гэта будзе ў Амерыцы, таму што ўсё ж такі шмат чаго перашкаджае візіту Лукашэнкі ў Амерыку. Гэта даволі цяжка ўсё ж такі. Магчыма, гэта дзесьці на нейтральнай тэрыторыі будзе, на нейкай больш блізкай да абодвух краін, але
гэта найбольш рэальнае, што можна прапанаваць. І гэта насамрэч, я лічу, я тут згодная са шматлікімі там пазіцыямі ў беларускіх дэмсілах. Вось ведаеце, у нас там ёсць раскол, на што можна ісці, на што не можна, але ўсе, мне падаецца, згодныя, ну, амаль што ўсе згодныя, што сустрэча з Трампам гэта найменш горшае, на што можна пайсці ўвогуле, каб людзей вызваліць. Гэта ніяк не ўзмацніць рэжым. Ну, магчыма, трохі там легітымнасці вось гэтай надасць, але пасля будзе гэта залежыць ад іншых там прэзідэнтаў, ад іншых лідараў на міжнароднай арэне, і нам трэба з імі ў першую чаргу працаваць. Але вось проста калі за сустрэчы з Трампам выйдуць людзі, ну, мне падаецца, што гэта найменшая аплата сапраўды. І давай тады працягнем гэта. Вот все ж таки, калі мы бачым, што розныя пазіцыі не толькі ў дэмсілах, але і сярод заходніх палітыкаў, ну, маецца на ўвазе найперш вось гэтую тактыку там ці стратэгію, якую абраў Вашынгтон, адміністрацыя Трампа, і той пазіцыі, якой прытрымліваецца Еўрасаюз, Еўропа. Можа, ўсё ж такі сыходзячы зараз, давай, вот ты паліталагіні, я разумею, что ты чаліне спісу, еўрапейскі выбор праофіснага спісу, ты падтрымліваеш пазіцыю офіса по гэтым пытанні, пазіцыю офіса по гэтым пытанні мы ведаем, что, маўляў, вось ёсць добры паліцейскі Амерыка, ёсць злы паліцейскі Еўропа і гэтак далей. Але вось сыходзячы з тваіх же самых слоў, што нам трэба, ну, пажадана, каб было зроблена ўсё, каб выйшлі на волю як мага больш людзей, можа, Еўропе варта далучыцца, що ж таки змяніць сваю пазіцыю по гэтым пытанні? Глядзіце, я ўсё ж таки в офісе працую не з-за таго, што я там працаваць, ну, не з-за таго, што у мяне няма працы, а з-за таго, што ўсё ж таки палітычна, ідэалагічна у мяне падобныя погляды. І я лічу, што калі Амерыка можа даць усё, што патрэбна рэжыму, і людзі з-за гэтага выйдуць, калі рэжым пагадзіцца на сустрэчу з Трампам, і людзі з-за гэтага выйдуць, гэта дастаткова. І калі мы пачынаем казаць, што а вось давайте мы яшчэ далучым Еўропу і гэтак далей, Лукашенко, які спачатку быў гатовы ісці на гэтыя здзелкі толькі з Амерыкай, ён таксама думае, ага, а можа мне пачакаць, а можа зараз вось гэтыя дэмсілы, яны мне і дапамогуць дамагчыся, каб яшчэ не толькі Трамп, а яшчэ там з Макронаў, з Мерцам, з Сікорскім, з усімі гэтымі людзьмі таксама пасустракаўся, пападпісваў нейкія дамовы і гэтак далей, гэтак далей. То бок я гэтую пазіцыю займаю праофісную ў гэтым пытанні, таму што не таму, што я ў офісе працую, а таму што гэта моя пазіцыя ў тым ліку. І зараз мы бачым, што Лукашенко сапраўды, ну, ставіць пакуль што прыярытэтным у прыярытэт вось гэтыя дыпламатычныя стасункі з Амерыкай, сустрэчу з Трампам, і калі ён пагадзіцца выпусціць усіх людзей чыста на умовах Амерыкі, гэтага будзе больш чым дастаткова, таму што зараз даваць нейкія выхады на еўрапейскі рынок, на еўрапейскіх лідараў, гэта не проста дрэнна для Беларусі і беларусаў, гэта дрэнна для ўсяго рэгіёна, для Украіны, таму што не трэба забываць, што Беларусь, яна знаходзіцца ў гэтым ваенным кантэксце. Нават калі беларусы, якія жывуць у Беларусі, яны усімі намаганнямі спрабуюць не заўважаць гэтага. Нават калі рэжым спрабуе закрыць усім вочы і сказаць, што ў нас тут стабільнасці, няма вайны толькі за маёй прысутнасці. Ёсць заводы ваенныя, ёсць палітвязні, якія працуюць на ваенную эканоміку, ёсць ваенныя сілы расійскія, якія нават не падпарадкуюцца нікому з беларускіх ваенных сілаў, якія там усё кіраванне гэтым яно у Маскве, яно у расейцаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, але ніяк не ў кагосьці, хто датычыцца да Беларусі. І калі мы просто на гэта заплюшчваем вочы і кажам Еўропе, вось давайте мы адновім усе стасункі з Беларусю, ну, гэта ставіць пад пагрозу не проста Украіну, але яшчэ і Еўропу. Таму што, ну, ўсё ж такі Еўропа, яна спансуе, дапамагае Украіну. І калі у Расіі з'яўляецца вось такое шэрае поле ў выглядзе Беларусі для абыхода нейкіх санкцый ці для нават, ну, нейкіх дыпламатычных нейкіх дамоўленасцяў праз Лукашэнку, якія патрэбныя Маскве,
то гэта просто не мае сэнсу для Еўропы, не мае сэнсу для Еўропы далей дапамагаць Украіне. Вось. Але слухай, тут можа быць ізноўку спрацуе пазіцыя перачакаць, і калі для Лукашэнкі вось гэта перачакаць і змена Еўропы адбудзецца, нават можа быть не сама сабой, а под ціскам Трампа, я зараз патлумачу, што я маю на увазе, то для дэмсілаў ну как-то можа быть варта было б как-то сарыентавацца больш своечасова, не прытрымлівацца гэтай пазіцыі, калі пазіцыя ў Еўропе можа змяніцца. А можа змяніцца чаму? От глядзі, Трамп пагражаў Літве, што кантынгент амерыканскі будзе выведзены з тэрыторыі гэтай краіны, што вельмі важна на фоне пагрозаў, якія ідуць з боку Расіі і Беларусі, у тым ліку лукашэнкаўскага рэжыма я маю на ўвазе. І там уже ў Літве пачаліся размовы пра тое, што а можа быць варта з Лукашэнкам налажваць адносіны, а можа быць нам усё ж такі вот гандаль, а што мы губляем, калі там транзіт праз Літву у Клайпеду будзе дазволены калію, мы будзем зарабляць, а зараз Расія зарабляе на гэтым транзіце праз Усть-Лугу і гэтак далей. Учора Трамп заявіў пра можа быть намер вывести свой амерыканскі кантынгент з тэрыторыі Нямецчыны. Глядзіш, а для Нямецчыны таксама гэта досыць важная ўсё ж таки чыннік. Зараз і Мерц пачне вагацца следам за літоўскімі палітыкамі. А дзе офіс будзе тады со сваёй вот этой прынцыповай пазіцыі? А перабувацца хто будзе ў палёце хуценька? На сённяшні дзень, канешне, Літва яна трохі больш залежная ад у тым ліку ЗША, але чым Нямецчына маю на ўвазе. Але просто тут трэба таксама ўлічваць, навошта ісці на гэтае вось паляпшэнне стасункаў з рэжымам. Тут можа быць два аспекты. Вось ціск, пра які мы кажам заўсёды, і гэта вызваленне людзей. Калі на сённяшні дзень там аднаўляюцца нейкія эканамічныя стасункі і гэтак далей, рэжым 100% не знікне, яго жыццё толькі прадоўжыцца, таму што гэтыя грошы яны будуць там у тым ліку выкарыстоўвацца для ўзмацнення сілавога блоку, для ўзмацнення рэпрэсій, таму што гэта тое, як у якім накірунку развіваецца Беларусь уже апошнія 6 год. Дагэтуль таксама, але 6 год суперінтэнсіўна. Будзе павялічвацца там бюджэт для КДБ, як заўсёды, і гэтак далей, гэтак далей. Ці патрэбная Еўропе, Нямецчыне настолькі небяспечная краіна побач? Ці атрымоўвае Нямецчына і іншыя краіны еўрапейскія нейкую карысць ад таго, што ў іх на мяжы з еўрапейскім звязам існуе дыктатура? Не, таму што нават вось тут толькі адзін прыклад, там усё астатняе нават не буду закранаць, міграцыйны крызіс. Ім гэта зусім не патрэбна, гэта для іх адна з асноўных проста праблем нават для ўнутраных там выбараў, для ўнутранняй палітыкі. Гэта тое, на чым рыторыка, на якой заўсёды там перамагаюць нейкія партыі, што яны выкарыстоўваюць у сваёй выбарчай кампаніі. А тут ёсць дыктатура, якая стварае гэтыя умовы. Ім не карысна, няма ніякай карысці для Еўропы ад існавання гэтай дыктатуры. Калі яны аднаўляюць эканамічныя стасункі, значыць яны падоўжваюць жыццё для гэтай дыктатуры. Але тут ёсць іншы аспект. Ці могуць яны пакарыстацца чыста вось гуманнымі нейкімі сваімі намерамі і зрабіць гэта дзеля вызвалення людзей? Могуць, але ці маем мы на сённяшні дзень гарантыі, што рэжым выпусціць гэтых людзей і не затрымае новых? Не. Таму для Еўропы занадта вялікія рызыкі зараз вось гэтага паляпшэння стасункаў з рэжымам. Ну добра, з гэтым зразумела. Давай, можа быть, з іншай тэмы закранем. Коротка, твоё меркаванне і як гэта паўплывае, не паўплывае. Учора, здаецца, ці сёння стала вядома пра тое, што Украіна, от Зеленскі падпісаў адпаведны указ,
следам от пару колькі тыдняў таму быў унесены у санкцыйны спіс накладзеныя санкцыі, ну не тыдня, уже пару месяцаў таму на Александра Лукашенко, а зараз сярод там іншых юрыдычных асоб прадпрыемстваў накладзеныя яшчэ санкцыі на яшчэ двух чальцоў гэтай сямейкі вароў і карупцыянераў, Віктора і Дзімгу Лукашэнак. Як это паўплывае на гэты сямейны вараўскі бізнес сям'і і прыбліжаных алігархаў? Эканамічна амаль што ніяк, это больш важна ў дыпламатычным сэнсе, таму што так же як і санкцыі персанальна на Лукашэнку, я канешне, ну, я не эканамістка, магчыма эканамісты тут больш распавядуць менавіта з эканамічнага пункту гледжання, але гэта, на мой погляд, больш уплывае на дыпламатычныя стасункі, таму што дагэтуль Украіна на вельмі доўгі час спрабавала ігнараваць беларускае пытанне, яны нічога так персанальна абразліва у бок Лукашэнкі і не казалі, і не рабілі. Тут былі апошнім часам і выказванні, і ось гэта з лютага пачалося, ну, карацей, з гэтага года толькі пачалося, што і выказванні сабе дазваляюць таму бок Лукашэнкі, не то, это не абразлівае, гэта проста праўдзівае выказванне з боку Зеленскага, з боку іншых людзей ва ўкраінскіх уладах і структурах, і дазваляюць сабе вось такія санкцыі. І яны проста гэтым самым паказваюць, што гэта праблема не толькі ў Лукашэнкі, але і што Лукашенка выбудаваў вакол сябе такую сістэму, ад якой бенефіт мае, профіт мае толькі яго сям'я і яго вось паплечнікі. Добра, давай да іншых тэмаў. Я хацеў бы звярнуць увагу на от колькі там дзён таму у Мінску праходзіў пазачарговы з'езд правладнай партыі Белая Русь. Лукашенко чамусьці не прыехаў на гэты з'езд сваёй кішэннай партыі, так бы мовіць, але быў там Перцоў, намеснік кіраўніка адміністрацыі, дзе ён, звяртаючыся да партыйнай моладзі, заклікаў іх больш, я цытую, быць больш актыўнымі ў соцсетках і ў каментах уступаць у дыскусію пад матэрыяламі, дзе недобразычліўцы разганяюць сацыяльную, камунальную ды іншыя праблемы. То бок фактычна ён заклікаў партыйную моладзь как бы прыходзіць у каменты, вось да прыкладу да нашага з табой стрыму, і пісаць тут у стылі, як тут піша пад нікам, напрыкладу, народны інфармацыйны канал пра карупцыянераў у дэмсілах, забываючы паглядзець за спіну на карупцыянераў у сям'і лукашэнкаўскай. Але для чаго гэта армія так маладых партыйных ботаў ствараць? Не хапае ўжо сваіх на акладах, ці што это? Ці это вот просто так сказаць? Ну, гэта не зусім боты, гэта, хутчэй за ўсё, як гэта звычайна ў Беларусі працуе, гэта загад, паслухаюць тыя людзі, якія працуюць там з моладдзю ва ўніверах, у там школах, яшчэ дзесьці, і яны паспрабуюць выслужыцца, і яны пачнуць сваіх там людзей ангажаваць, рабіць нейкія ось гэта, распрацоўваць метад кнута і пряника, што калі напішаш, будзе добра, калі не напішаш, то мы цябе пазбавім там, я не ведаю, стыпендіі, яшчэ чагосьці, там могуць, там фантазія разлетае, прыдумаюць штосьці. І па сутнасці, ну, праблема ў тым, што гэтая прымусовая прапаганда, яна не працуе арганічна. Таму маладыя людзі, якіх заганяюць у такія партыйныя структуры метадам гэтага адміністрацыйнага ціску, яны не становяцца убежденными акторами, яны не становятся убежденными агітатарамі, і яны становятся чисто вось тымі, хто імітуе гэта, і гэта не гучыць арганічна, гэта не заклікае новых людзей, гэта зусім не вызывае нейкай ну, я не ведаю, жадання новых людзей далучыцца, таму што гэта проста штучна выглядае. І контент, які яны будуць ствараць, ён будзе лёгка распазнавацца, што ён штучна створаны. І тое, што Перцоў, ён увогуле выступіў з такім вось прызывам, яно само па сабе выглядае як сімптом дыктатуры, таму што ён па сутнасці прызнае, што рэжым ён сам не спраўляецца з тым, як кантраляваць інфармацыйную прастору
прастору арганічнымі спосабамі. І у іх там лаяльная аўдыторыя яна становіцца больш старой, а моладзь сама яна не прыходзіць да іх, і яе спрабуюць просто вось мабілізаваць сверху. Таму я не думаю, што гэта будзе працаваць, і не думаю, што гэта будзе працаваць як менавіта для ангажавання новых людзей, таму што моладзь яна вельмі лёгка чытае штучнасць, і яны могуць рабіць такое пад прымусам, але гэта не будзе ствараць новых паплечнікаў рэжыму. Слухай, ну вот ён кажа, што ну заклікаючы вот гэтым займацца моладзь, ён кажа, што вот таким чынам яны будуць праяўляць грамадзянскую пазіцыю. Ну это понятно, у стылі савецкім яшчэ грамадзянская пазіцыя, але вот тут мне спадабалася патрыятычны талент. Ну таленавітая ж у нас моладзь в конце концов, можа быць і патрыятычна таксама таленавітая. Ведаеце, што я яшчэ заўважыла ў гэтай прамове? Ён яшчэ сказаў, што яму надакучыла бачыць адных і тых жа людзей са сменай значков. То бок рэжым нават сам прызнае, што яны просто змяняюць значкі, змяняюць там должнасці ў людзей і пускаюць іх плодзіць вось гэтую прапаганду на розных каналах пад рознымі шапачкамі. Ён сам гэта кажа. А яшчэ ён кажа, што трэба ўключаць у партыйную дзейнасць не толькі партыйных людзей. Гэта ўжо, ну гэта чыста кажа пра тое, што зараз будуць займацца прымусам, таму што ў нас няма шмат партыйнасці. І па сутнасці проста адная партыя, яна будзе дыктаваць усім партыйным і непартыйным людзей, усёй моладзі, якая залежная ад гэтага рэжыма, таму што ў нас няма незалежных ад Лукашенка, ад рэжыма вузаў і устаноў адукацыі. І вышэйшай, і сярэдняй, і таму гэта вельмі лёгкі спосаб, каб маніпуляваць вось гэтымі людзьмі. І неважна, яны партыйныя ці не партыйныя, яны залежныя ад рэжыма, як і гэтая партыя, а значыць, іх можна лёгка выкарыстоўваць. Так а што тут новага такога? Мы ўжо не адзін год ведаем пра тое, што ну фактычна сілай заганяюць як у лепшыя часы савецкага мінулага моладзь там вучняў у школах у гэты лукамол БРСМ. И там как бы бацькам намекают, что вот глядзіце, там і на адзнакі можа паўплываць, і на паступленне потым в ВНУ і гэтак далей. Потым мы таксама ведалі яшчэ до 2020 года, як збіралі гэтых людзей на той час яшчэ у грамадскую арганізацыю Белая Русь, что, маўляў, будзе у тебе вот этот партийный билетик, член коммунистической партии Белая Русь, то там у тебе и карьерная лесвица можа неяк так больш мягко пайсці. Нормально, Лукашенко ж сказал, что он хочет вернуться до тых часов однопартийности, вот этой вот нормальности, вот этого вот коммунистычного такой идеологии, ну, как бы для белорусов, не для себе он, як Си Цзиньпинь, покинет такой капиталистичный момент, а для всех остальных. То что такое? Просто вернемся у нормальные, с его пункту гледжання, советские часы. Так праблема ў тым, што гэта яшчэ і ўспрымаецца беларусамі як нармальна. Я трошки падзялюся таксама персанальнай гісторыяй. Ведаеце, калі жывеш у Беларусі, асабліва калі яшчэ і нарадзіўся пры Лукашенку і пасля ўсё жыццё пры Лукашенку, то жывеш у гэтай сістэме, дзе ёсць там Октябрята, дзе ёсць піянеры, дзе ёсць гэта БРСМ, і для цябе не здаецца, што гэта штосьці ненармальнае. Гэта проста вось сістэма, якая існуе. І асабліва тыя людзі, якія дзеці, якія ў рэгіёнах знаходзяцца, у якіх не так шмат магчымасцяў выехаць за мяжу, асабліва зараз, выехаць за мяжу і паглядзець, як у іншых краінах гэта існуе, ім здаецца, што гэта тое, як яно павінна функцыянаваць. Калі я падлеткам выехала у Нямецчыну, і ў мяне там запытваліся мае нейкія сяброўкі з розных краінаў, я здзіўлялася, што нават з Казахстану, з Украіны, я ім кажу штосьці, типу, ось Октябрята, БРСМ, і яны такія, гэта што ще такое? І я ім пачынаю распавядаць, і яны такія, у вас то бок камсамол, у вас піянеры, у вас Октябрята. Я им показываю свой билет БРСМовский, и яны просто хапаются за голову, потому что Беларусь
па сутнасці адзіная краіна, дзе вось настолькі моцна для моладзі захоўваюць вось гэтую сістэму. Ну нічога новага, як мы бачым, не прыдумалі, але наколькі то бок сыходзячы вось тваёй гісторыі, гэтае вяртанне ў савецкую рэчаіснасць, такую вось с аднапартыйнасцю, с адным вось генсекам умоўным, который будзе по-іншаму называцца, і зусім астатнім беларусаў вярнуць не так-то складана будзе. То бок маральна яны да этого падрыхтаваліся, ну трошачку яшчэ прычерпяцца да нейкіх яшчэ нюансаў, а так і так яны існуюць у гэтай вось рэчаіснасці. Ну, яны прымаюць, што гэта такая рэчаіснасць ёсць, але гэта ж таксама трэба разумець, што гэта не робіцца з-за нейкіх ідэалагічных поглядаў. Гэта робіцца проста за прымусу, за таго, што калі ты не зробіш, як табе загадвае нейкае кіраўніцтва, то ты пацерпіш ад гэтага. Табе там ну, вось не дадуць, напрыклад, месца ў гуртожытку ў Менску, калі ты будзеш паступаць, не будзеш чальцом БРСМ і гэтак далей. То бок людзі гэта робяць не за таго, што яны такі, о, БРСМ, стаім гарой, жыццё аддам за БРСМ. Яны гэта робяць, таму што прыйшлі нейкія педагогі-арганізатары ў школе, накрычалі на ўсіх, прымусілі ўсіх падпісаць нейкія паперкі, і нават тых, хто не хацеў, да іх падышлі асобна, там, наругаліся і гэтак далей, і яны з-за гэтага гэта зрабілі. То бок гэта проста прыняццё гэтай меры наказання, меры кіравання. І гэта культура зараз, якая на жаль, існуе ў Беларусі, і нават калі мы кажам пра больш шырокае поле, не проста пра моладзь, не проста там пра БРСМ, піянераў, усё астатняе, гэта тое, як працуе сістэма на кіраўнічых месцах, што нейкія вышэйшыя пасады займаюць тыя, хто вельмі лаяльны для рэжыма, і ўсе астатнія робяць іх загады, нават самыя тупыя, проста дзеля таго, каб не быць звольненымі, не там страціць нейкія грошы, і гэтак далей, гэтак далей. Гэта проста прызнак дыктатуры. На жаль, у беларусаў не будзе вось гэтай савецкай ментальнасці, але ў беларусаў на вельмі доўгі час застанецца вось гэтая траўма таго, што таго, як імі кіравалі, таго, як падпарадкоўвацца, і ім патрэбна будзе з гэтым працаваць як з сапраўдным нейкім посттраўматычным расстройствам. Беларусам, на жаль, прыйдзецца даволі доўгі час вучыцца сапраўднай дэмакратыі, калі мы да гэтага прыйдзем, таму што проста не было столькі год нармальнай сістэмы, дзе можна сапраўды абіраць людзей. І гэта чаму зараз людзі, напрыклад, з той же Коордынацыйнай рады маюць столькі там пытанняў, пытанняў можна і па іншых пунктах мець, але у тым ліку да Коордынацыйнай рады маюць пытанні, таму што не разумеюць, што гэта такое, як абіраць. І беларусам патрэбна будзе вучыцца, і не толькі беларусам, якія выбіраюць, але і тым, хто робіць гэтую палітыку, ім патрэбна будзе вучыцца дэмакратыі, таму што, на жаль, у нас не было поля, дзе гэта рабіць. Ну і давай на завяршэнне, калі ўжо узгадалі БРСМ, то паговорым пра КДБ. Скажи мне, вот мы уже заўважалі, что такими апошнім часам, такими хвалямі нібыта ідзе, праяўляецца цікаўнасць з боку спецслужбаў лукашэнкаўскіх да дыаспары, ад актывістаў і да, здавалася б, шараговых чальцоў. І вот апошнім часам ізноўку з'яўляецца інфармацыя, што актывізаваліся гэтыя допісы, ізноўку пішуць праз розныя там сацыяльныя сеткі, прыват, Телеграме, что типа давайте супрацоўнічаць, давайте, вот вы ж хочете вернуться, мы там прабачым и гэтак далей, гэтак далей. Самое смешное, конечно, было, калі доктаркі, якая ўжо паспяховую кар'еру ў ЗША пабудавала сваю і прапанавалі вярнуцца, бо ёй жа ж тут вот перспектывы там у Беларусі, не тое, што ў вашых ЗША, але вот гэта актывізацыя, з чым яна звязаная, на твой погляд? Што там твае інсайды са спецслужбаў перадаюць? Мы ж памятаем, як ты там рассказывала, што ў цябе ёсць асаблівы прыхільнік. Ну, ўжо, дзякую Богу, трохі няма.
спадзяюся пасля гэтага эфіру не вернецца, але ну гэта нармалёвая практыка, яны не спыняліся ніколі, гэта робіцца рэгулярна, просто хвалямі мы заўважаем гэта да таго, што людзі выходзяць у паблікі і разгалошваюць пра гэта, але здзіўляцца таму, што КДБ вядзе нейкую аператыўную дзейнасць і спрабуе кагосьці пераканаць аб тым, што каб яны злівалі нейкую інфу ці павярнуліся ў Беларусь, гэта нармалёва, гэта ніколі не спыняецца, улічваючы тое, што мы с вами таксама абмяркоўвалі, у іх заўсёды павялічваюцца бюджэты, і у іх ёсць таксама, ну, гэта звычайная дыктатарская сістэма, што ёсць ачівкі за паспяховыя такія кейсы. Кожны хоча выслужыцца перад рэжымам, перад кіраўніцтвам сваім, таму ну, калі ёсць такая патрэба, яны актывізуюцца. Зараз таксама актывізавалі спецслужбы за выбараў у Коордынацыйную раду. Яны актывізаваліся толькі ў трошкі іншым фармаце. Ёсць шмат DDoS-атак, ёсць шмат спробаў зрабіць перашкоды працэсу выбарчаму. Вось гэта такая асаблівасць ёсць. Але вербоўка людзей, яна заўсёды працягваецца, і гэта ўжо для мяне, напрыклад, стандартнае правіла, што калі ты едзеш на нейкія там івенты, на нейкую сустрэчу, сустракаешся там з дыяспорай, з кім заўгодна, заўсёды просто размаўляй так, быццам бы хтосьці з гэтых людзей, ён ці агент КДБ можа штосьці сліць, ці сам КДБшнік. Вот так вот, азірайся праз плячо заўсёды. Ну, сапраўды, слухай, ну давай на завяршэнне пра Коордынацыйную раду. Усё ж таки, с аднаго боку мы маем вось гэтыя, ну, такі скепсіс і малую цікавасць да гэтых выбараў з шэрагу з боку, ну, значнай колькасці шараговых беларусаў. З другого боку мы бачым чамусьці вось вялікую цікаўнасць да гэтага працэсу з боку спецслужбаў. Лукашенко там узгадываў уже таксама, вот іх там это вельмі муле. З трэцяга боку мы бачым досыць актыўную ў параўнанні з мінулымі выбарамі выбарчую кампанію, спрэчкі, дыскусіі, сутыкненні, і на дэбатаў шмат арганізоўваюцца рознымі і СМІ, і блогерамі, так адзін да аднаго ўжо там лезь не за грудкі, вот часам у чаце рэфарматараў бяруць прадстаўнікі розных спісаў. Не будем показывать пальцем. Не будем показывать пальцем, узгадываюсь там и любовные треугольники, все что заўгодна. Про что это сведчыць? Это нормальный процесс? Вот ён тебе радуе сам, ці вот ці насцярожвае? Ну, тое, што актывізавалася штосьці, так, канешне, радуе. Праблема толькі ў тым, што актывізавалася гэта ўсё ж такі яшчэ толькі вось у нашым актыўным поле, то бок гэта не выходзіць за беларускі актывісткі бабаў, і там людзі па-за межамі нейкіх палітызаваных каналаў на Ютубе і там чату рэфарматараў, яны не атрымоўваюць гэтую інфармацыю ўсё ж такі. Але было б цікава, таму што робіць выбары цікавым, гэта менавіта вось розныя там спрэчкі, дэбаты, і гэта ў тым ліку нейкія там ну, нестандартныя рэчы, якія могуць зрабіць такую своеасаблівую піар-кампанію выбарам. Таму што людзям сапраўды цікава назіраць за выбарамі, калі ў іх ёсць фармат, і магчыма, камусь не спадабаецца, што я скажу, але калі ў іх ёсць фармат такога реаліці-шоу, калі вы глядзіце за тым, як вось Коордынацыйны дом 2. Трэба так назваць будзе, так. Ну вось, і толькі такое можа прыцягнуць новых людзей па-за гэтым баблам. Ну, не толькі такое, але у асноўным такое, калі мы глядзім на ўсіх актараў разам. Яшчэ могуць асабіста нейкія дзеячы, нейкія людзі, якія выдвигаюцца на выбары, рабіць там спецыяльныя кампаніі, якія могуць заахвочваць новых выбаршчыкаў. Але вось, калі мы кажам пра агулам кампанію, яна павінна быць цікавая, і добра, што ёсць нейкія спробы гэта зрабіць. Праблемна, што гэта ўсё ж такі яшчэ не прарывае вось гэты палітычны бабл. Вось, чаму КДБ зацікаўленая ў тым, каб паўплываць, паперашкаджаць гэтым выбарам? Гэта таму, што
Нават калі у нас не так шмат людзей там прагаласавала на мінулых выбарах, ўсё ж таки людзі прагаласавалі, і КДБ ўсё яшчэ не мае дадзеных про тое, хто прагаласаваў унутры краіны. Таму что гэтыя выбары яны былі зроблены даволі бяспечнымі для людзей, якія ўнутры Беларусі. Няма ніводнага кейсу, калі людзей затрымалі пасля гэтых выбараў, і гэты факт і тое, што зараз на працягу гэтай кампаніі усе даволі актыўна выкарыстоўваюць гэтую тэзу, гэта робіць, канешне, гэта крыўдзіць КДБшнікаў, крыўдзіць сістэму, таму што тут дагэтуль яны ўсіх затрымоўвалі, у іх ёсць дасяг і так далей, а вось да працэсу выбарчага яны не смаглі атрымаць дасяг, і ўсё яшчэ ў гэтым годзе ёсць тыя людзі, якія могуць рызыкнуць і зрабіць гэта унутры краіны, таму што пакуль што сістэма бяспечная. То бок, калі ёсць сістэма, якая бяспечная для выбараў, сапраўдных выбараў, не тое, што адбывалася ў Беларусі больш за 30 год, нават калі некалькі людзей прагаласуюць унутры краіны, трэба штосьці з гэтым рабіць, трэба людзей напужаць, трэба зрабіць гэта немагчымым, і яны зараз накіроўваюць усе свае намаганні, нават каб вось гэтым там некалькі тысячам, калі гэта будзе столькі ж, сколькі прагаласавала ў мінулы раз, нават каб гэтым некалькім тысячам не даць прагаласаваць. То бок, калі яны не могуць зрабіць гэтую сістэму небяспечнай для людзей, трэба зрабіць, каб гэтая сістэма увогуле была немагчымая для галасавання. Дякую вялікі. Джон, но ўжо не адзін раз казалі, на каком канале будет, на платформе 3 кіта будзе гэта 3 слона называется гэтая платформа. Калі ласка, вельмі лёгка гугліцца, так што можна знайсці. Ужо казалі 100 разоў, ну заўсёды знойдзецца хтосьці, который скажа, што а я не чуў, а мне асабіста не паведамілі. Вось. Ну а народнаму інфармацыйнаму каналу я параю ўсё ж таки новыя метадычкі узять, потому что рассказывать про тое, что Лукашенко, конечно, вор и коррупционер, але давайте на гэта не глядзець, а поглядим на Франыка Вячорку, ну как-то не працуе для нормальных людей. Так что ўсё ж таки поглядзіце, паглядзіце лепей фільмы расследавання, якія робіць Белпол про тое, колькі, дзе і як крадзе сямейка Лукашенко. І можете расширыць про свой інфармацыйны канал. Можа быть, следчым у следчым камітэце, а можа нават КДБ будзе цікава паглядзець, дзе каго і як абкрадваюць, а не на Франыка що глядзець беднага няшчаснага. Так, подлічыце, колькі рэзідэнцыі у Франыка. Я вам скажу, іх 0. І колькі іх у Лукашэнкі. І ўсё стане зразумела. Дзякуй вялікі. Що ж таки на сёння мушу развітвацца. Я нагадаю, што з намі была экспертка ў стратэгіі і аналітыкі, паліталагіня Аліна Харысова. Дзякуй вялікі, Аліна. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй. І нагадаю, што я выдвигаюся ў спісе еўрапейскі выбар. Всё, до сустрэчы.